Усім прывітанне ў чарговы раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Я папярэджваў вас з раніцы, што ў нас сёння будзе вельмі шмат і цікавых эфіраў і гасцей, а я ніколі не падманываю. Такім чынам, чарговы, спадзяюся, на сёння апошні эфір. Калі раптам хто-нибудь раптоўна з вип-персон не патэлефануе і не папросіцца, тым не менш, у нас у варшаўскай студыі гісторык Ігор Мельнікаў. Добрый дзень, спадар Ігор. Прывітанне. Як бачыце, спадар Ігор прынёс чарговы раз прынёс нам пахваліцца сваімі кнігамі, толькі 3 з выдадзеных 15. Так. З выдадзеных 15 кніг, што тут новае? Ну вось летом якраз 2021 года я выдаў кнігу, трэцюю частку маёй трылогіі памежнай «Чэрвень 41-го. Спыніць на старой мяжы». Гэта кніга, якая прысвечана баям Чырвонай арміі супраць немцаў, нацыстаў, якраз на той самай старой мяжы, якая была в савецкай номенклатуры зоны загароды, а па сутнасці даваенная савецка-польская мяжа. Кніжка мая, па сутнасці, помнік тым, хто змагаўся тады супраць немцаў, хто загінуў і пра каго вельмі доўга не ўзгадывалі. Спадар Ігор, я ведаю, што вы зараз рыхтуеце выставу. Ввогуле, наколькі я ведаю, гэта ўвогуле ваша любімая справа арганізоўваць выставы, але так склаўся лёс вас, як і шмат каго з іншых беларусаў, што вы зараз не ў Беларусі, і ізноў выстава. Дзе, на якую тэму і наколькі складаней ці прасцей арганізоўваць выставу зараз у Польшчы ці раней у Беларусі? Насамрэч, я рыхтую выставу. Я спадзяюся, што гэты праект атрымаецца прадставіць і ў Беларусі, і ў Польшы. Цяжка, не цяжка, тут насамрэч заўсёды гэта цяжка, таму што сама па сябе падрыхтоўка гэта не толькі тэхнічныя моманты, там узгадніць месца, дзе гэта будзе, гэта яшчэ падрыхтаваць. І гэта трэба кожны дзень да 3-й, да 4-й сядзець, рыхтаваць, збіраць. І тут я сапраўды ў добрым сэнсе хворы чалавек, таму што я люблю у сваіх новых праектах паказваць нешта новае. Не паўтараць тое, што было калісьці, а менавіта паўтараць, а не менавіта рабіць акцэнт на нешта новае, нейкія новыя артефакты, здымкі, факты, магчыма, а фактаў вельмі шмат увесь час назбіралася і збіраецца. Таму буду спадзявацца, што атрымаецца гэта зрабіць у 2 краінах, пакуль вось ідзе падрыхтоўчая праца, і адным з вынікаў якраз з'яўляецца вось гэтая трылогія. Але ж сапраўды вельмі прыемна, вось мы перад эфірам размаўлялі, што тэлефануюць, пытаюць і пытаюць як прадстаўнікі незалежнага кола, так і прадстаўнікі дзяржаўнага кола, таму што тэма, як мы па мінулым нашым эфіры... Дзяржаўнага кола Рэспублікі Польшча? Беларусь. Беларусь, бо Польша гэтая тэма больш-менш зразумелая і знаёмая, а ў Беларусі, на вялікі жаль, мала хто ведае, пачынаючы ад дзяржпамежкамітэта, заканчваючы проста супрацоўнікамі ідэалагічнага апарата. Часта гэтыя людзі проста не ведаюць, не маюць фактаў, не маюць нейкіх матэрыялаў, і ім трэба проста падказваць, ці музейшыкі, ці журналісты, напрыклад. І я заўсёды адкрыты для супрацы, заўсёды адкрыты як для проста падказкі нейкай, так і да падрыхтоўкі, напрыклад, нейкіх матэрыялаў ці нейкіх там каментароў. І таму гэта добра, што карыстаюцца. Чакайце, з якой нагоды вось зараз прадстаўнікі, афіцыйныя прадстаўнікі Беларусі, нейкія там чыноўнікі цікавяцца вось гэтай тэматай? Справа ў тым, што, напрыклад, вяртаючыся ў лета 2021 года, у нас была 80-я гадавіна з моманту нападу Германіі на Савецкі Саюз. І вельмі часта чыноўнікі, напрыклад, задавалі мне пытанне, ці там, напрыклад, супрацоўнікі, не буду іх называць там як неяк суха чыноўнікамі, супрацоўнікі ідэалагічнага дзяржаўнага апарата задавалі пытанне, дзе знаходзяцца, напрыклад, пахаванні чырвонаармейцаў пад Менскам, дзе былі баі, напрыклад, савецкіх памежнікаў пад Менскам. Бо як ні круці, вось пасля нашага мінулага эфіру там некаторыя таварышы паспрабавалі мне назваць нейкім падпанкам, польскім гісторыкам, як заўсёды. Але ж я ж раблю гэтую справу якраз гэтых самых ідэолагаў. У 19-м годзе я адкрыў выставу «Мяжа была пад Мінскам», а не дзяржаўныя ідэолагі. Так, але мне крыўдна было. Любілі на чужых плячах уехаць у рай. Так, але мне было крыўдна, таму што насамрэч я раблю тое, што павінна рабіць дзяржава, і насамрэч я
ніколі не цураюся, калі нешта з майго выкарыстоўваюць, канешне, з пазнакай аўтарства, але з другога боку, гэтыя напрацоўкі павінны былі быць выкарыстаныя. І, паўтаруся, 19-й год, 80-я гадавіна, не толькі пачатку другой светнай вайны, але і 17 верасня. І гэта я адкрываю ў цэнтры Менску выставу. Гэта я езжу па пахаваннях савецкіх памежнікаў, Верхнедвінск, Давыд Гарадок, пад Маларыту, дзе танкістаў савецкіх знішчылі, пад Барановічы, дзе савецкія пілоты разбіліся. Ускладаю кветкі, апісваю гэта ў кнізе «Верасень 39-го. Магіла неаб'яўленай вайны». У дзяржаве, у Беларусі пра гэта ўвогуле ніхто не ўзгадвае, маўчаць і гэтак далей. Таму праца ішла і тады, і праца ідзе і зараз. І я кажу, што меня добра выхаваў мой дзед, фронтавік, які в 44-м годзе тут пад Варшавай атрымаў медаль за адвагу, за знішчаны нямецкі танк. І ніхто мне не перашкодзіць вывучаць гэтую гісторыю, паказваць яе усеаб'емлючы, все бакі гэтай гісторыі, але ж менавіта аналізаваць глыбока праз чалавечыя трагедыі. І хто бы як мяне не называў, я буду гэтым займацца і гэта рабіць. Цікава, сапраўды, сітуацыя атрымліваецца з аднаго боку. Вас пастаянна палошчуць у гэтых праўладных жоўтыя, яны не жоўтыя, гэтыя тэлеграм-каналы, але яны праўладныя і працуюць па замове адтуль, з гэтых органаў. З другога боку, прадстаўнікі розных дзяржаўных устаноў звяртаюцца да вас па дапамогу. Вот нейкі, я не ведаю, у мазгу нейкі там дысананс у іх здарыўся? Я не буду нікога крыўдзіць, я не буду нават злобу нейкую выказваць у адзін ці ў другі бок. Мне таксама палошчаць, напрыклад, прадстаўнікі некаторыя незалежніцкіх плыняў і кажуць, як ты можаш, напрыклад, на экскурсіях быць у савецкай форме нкусаўскай? Я кажу, канешне, памежнікі былі ў сістэме нкус. Але для мяне гэта частка маёй гісторыі, маёй краіны, маёй сям'і. Літаральна сёння я атрымаў матэрыялы вельмі цікавыя з Расіі, з музея, просто там Челябінская область, нейкі маленькі музей, але матэрыялы пра памежніка, маладога хлопца, які загінуў у Заслаўі ў 41-м годзе, абараняў Заслаўе, загінуў там, і, канешне, гэты здымак і гісторыя гэтага чалавека будзе на маёй выставе. І я першы буду спрачацца з тым, хто скажа, што гэта не беларуская гісторыя, што гэта не патрэбна расказваць у Беларусі пра гэтага чалавека, пра гэтую трагедыю. Разам з тым, канешне, я буду расказваць пра два бакі мяжы, буду расказваць і пра польскі бок мяжы, напрыклад, пра тых жа капаўцаў, які 17 верасня загінулі на той мяжы, сярод якіх таксама былі беларусы, вось гэты момант аб'ектыўны. Праблема ў тым, што у нас, мы гэта ўжо 150 разоў казалі, яшчэ раз паўтараць трэба, у нас у Беларусі не было разумення таго, што гісторыя не можа быць правільная і неправільная. Гісторыя проста была, яна вось адбывалася, розныя яе элементы, розныя яе бакі, і гэтыя бакі трэба асвятляць, трэба паказваць, і толькі калі ты аб'ектыўна гэта паказваеш, я ведаю, што ў Беларусі нават сярод прадстаўнікоў праўладных маю працу досыць добра ацэньваюць з гэтага пункту гледжання, што я аб'ектыўна паказваю гэтую гісторыю, не праплачаны, бо кніжкі за свае грошы прыходзіцца выдаваць, артефакты шукаць, нешта набываць, здымкі набываць, 200-300 евро на eBay аддай, а потым гэтыя здымкі трэба апублікаваць і паказаць, ну я гэта раблю для людзей, я хачу, каб гэта ўбачылі людзі. Яны гэта глядзяць, яны на гэта звяртаюць увагу, ім гэта цікава і выдатна. Хто на гэта будзе звяртаць увагу, ці палякі, ці беларусы? Ну, канешне, для мяне, што называецца, калі чым больш людзей будзе звяртаць увагу, тым лепей. І тут я заўсёды быў такім чалавекам, які выступаў супраць менавіта вось таго, каб адстраніцца ад аднаго боку гісторыі і звяртаць увагу толькі на іншы бок гісторыі. Вось расказы толькі пра слуцкіх паўстанцаў, не ўзгадваць, напрыклад, слуцкіх партызан, якіх там забілі падчас польска-бальшавіцкай вайны, расстралялі там у цэнтры горада. Ну, проста слуцкім паўстанцам у нас няма помніку ў Слуцку, а вось партызанам савецкім ёсць, бальшавіцкім. На другого боку, расказваць трэба і пра тых, і пра гэтых. Ну, вот што я і раблю ў сваіх кнігах, нягледзячы на ўсе перыпетыі палітычныя. Вы сказалі вельмі добрыя словы. Гісторыя не бывае правільнай ці неправільнай. З гэтай нагоды я просто прыгадываю, як зараз Генпракуратура пачала раскопкі месцаў масавых пахаванняў.
здавалася б, выдатная справа, але чамусьці вот так, запаралельваючы падзеі толькі пачалася на ідэалагічным вось гэтым накірунку такая шалёная навала на ўсё беларускае нацыянальнае, бел-чырвона-белы сцяг, пагоню на гэтых змагароў нацыяналістаў, як тут же как-то вот, ну, такое вот супадзенне, як казаў один персонаж, Генпракуратура пачала раскопки. Здавалася б, добра, але вот нема у вас нейкай перасцярогі з гэтай нагоды? Няма, таму што я вам скажу, што на вялікі жаль вось улада, сістэма, яна не падзяляе вось гэтых так званых неверагодных і сапраўдных вось гэтых беларускіх патрыётаў. Для іх гэта ўсе змагары. І вось гэта вялікая памылка раз, а другая памылка гэта тое, што нейкія гістарычныя моманты спрабуюць зрабіць ідэалагічнай зброяй у сучасных спрэчках грамадства. І калі браць, напрыклад, гэтыя раскопкі, ось я глядзеў сюжэты, і ваш таксама я чытаў артыкул Кузнецова, і каментарый таксама слухаў. Я скажу так, што ў любым выпадку гэтых раскопак не хапала, і 152 батальён, ён не мог пакрыць усе менавіта вось гэтыя месцы, якія мы ведаем. Што тычыцца, хто пахаваны, дзе пахаваны, то мне падаецца, ні аднаму боку зараз без адкрытых архіваў не ўдасца даказаць, што гэта ахвяры, напрыклад, нацысцкіх акупантаў, ці гэта ахвяры НКУС. Пакуль нас... Але як мне падаецца, вот менавіта вот даказаць на падставе дакументаў, фактаў, ніхто асабліва не імкнецца. Дадзеная задача даказаць, што там вот расстрэльвалі фашысты менавіта, ці там бралі ўдзел, там я не ведаю, там бел-чырвона-белыя калабарацыяністы, і на гэта вот і працуюць. Ну, ведаеце, в любым выпадку добра, калі будуць ведаць, прынамсі, хаця б зараз грамадства, што былі бел-чырвона-белыя калабарацыяністы, бо да 2021 года і гэтага людзі не звярталі, што такое СБМ, што такое БКО і гэтак далей. З другога боку, канешне, адбываецца маніпуляцыя гістарычнымі ведамі, гістарычнымі фактамі, але зноў-такі, вот раскапалі косці бедных людзей, якіх знішчылі ў 30-е, 40-е годы. Прывязаць іх, в прынцыпе, да аднаго злачынца не атрымаецца, таму што вот называйце вы гэтае месца сталінскім месцам катавання ці нямецкім месцам, заўсёды будзе спрэчкі. Уж нават калі браць тыя ж самыя курапаты, дзе ёсць і дакументы, і ўспаміны НКУСаў, за што там расстрэльвалі, і нямецкія дакументы, якія даказваюць, што там нікога не расстрэльвалі. І ўсё роўна да сённяшняга дня нейкія спрэчкі нават не толькі на ўзроўні палітычным, а нават на ўзроўні нейкіх там навукоўцаў. Але ж што тычыцца гэтых пахаванняў, знайшлі, перапахавалі і паставілі нейкі знак. Я думаю, што там не будуць з'яўляцца на гэтых камянях, якія будуць стаяць на гэтых брацкіх пахаваннях, надпісу, што гэта ахвяры беларускіх калабарантаў, якія супрацоўнічалі з нацыстамі. Не дойдзе да гэтага. Гэта будзе проста злачынства перад гісторыяй, перад грамадствам. Разам з тым, ну, канешне, ідэолагі, дзесьці там журналісты нейкія могуць паспекуляваць на гэтым, але спекулююць два бакі, на вялікі жаль. І я спадзяюся, што гэта справа для гісторыкаў, калі сапраўды будуць адкрытыя архівы. Архівы, матэрыялы і ўспаміны, яны будуць даказваць, што гэта ўсё ж такі, напрыклад, савецкія вайсковапалонныя, якія былі знішчаны гітлераўцамі, ці гэта ахвяры НКУС. Вот для таго, каб вот гэта стала зразумела, як вы кажаце, архівы павінны быць адкрытыя. А сёння, наколькі я разумею, ўсё ж такі большасць архіваў, асабліва архівы там, якія там... Спецыяльных служб, так. Да, яны не адкрытыя. І нават пасля адкрыцця, гэта ж, вот, ведаеце, запусціць інфармацыйную утку, гэта лёгка, а потым нейкія навуковыя абвяржэнні чытаць. Зміцер, для гэтага ёсць гісторыкі. Гісторыкі, якія вывучаюць, разумеюць гэтую тэму, глядзяць на гэтую тэму. 2008 год, Кобрын, паехалі супрацоўнікі там ці вайскоўцы 52-го батальёна капаць парэшткі польскіх жаўнераў. Акрамя тых, хто загінуў у 39-м годзе ў баях супраць немцаў, знайшлі і ахвяр таксама прасавецкіх элементаў. Там быў генерал забіты польскі, там і паліцыянты былі, і жанчыны былі таксама, іх проста расстрэльвалі. Была іншая кан'юнктура палітычная, зразумела, но
гэтыя парэшткі з гонарам перапахавалі, і вось што мне тады спадабалася, што стаялі беларускія жаўнеры і жаўнеры войска польскага на могілках у Кобране і перапахавалі, і памяць пра гэта захавалася. Паўтаруся, тысячны раз, здаецца, пачатку гэтага года, ці там весною гэтага года, кіраўнік беларускага парламента Андрэйчынка выступаў з нагоды 17 верасня, яшчэ не было 17 верасня, з нагоды новага свята, і казаў, што мы ж з палякамі разам 1 верасня змагаліся супраць нацыстаў. Ну, нехта ж давёў гэтаму чалавеку, што гэты факт быў, который нас аб'ядноўвае. І не толькі 17 верасня трагедыя і свята, але ж таксама і 1 верасня, калі змагаліся супраць нацыстаў. І я думаю, што насамрэч вяртаемся да пачатку. Беларускае грамадства вельмі мала ведае як пра чэрвень 41-го года, так і пра верасень 39-го года. Гэтыя факты весь час трэба адкрываць, паказваць на ўзроўні комікса, на ўзроўні аповеду пра гэтага памежніка, звычайнага хлопца з Сібіры, які там прыехаў, яго паклікалі, і вось ён пад заслаўем гераічна нішчыў нацыстаў і загінуў. Прычым яго прозвішча няма на брацкай магіле, напісана там байцы такі-то і невядомыя жаўнеры. Ну, я спадзяюся, што атрымаецца дабіцца таго, каб гэтае прозвішча было ўпісана. Для мяне таксама досыць важны момант, і я думаю, што нягледзячы на ўсе палітычныя перапетыі, я даб'юся гэтага, каб у Заслаўі быў помнік памежнікам і чырвонаармейцам, якія абараняліся ў чэрвені 41-го года. Гэты момант гераічны, ён не проста варты падкрэслення ў турыстычным кантэксце, ён варты падкрэслення дзеля таго, каб тыя, хто сёння жыве ў Заслаўі, разумеў, якое значэнне меў гэты горад, якія адбываліся падзеі ў чэрвені 41-го года. Гэта проста расійская крэпасць была. І гэта мне, як кажуць на вуліцы па барабану, што мяне будуць крытыкаваць некаторыя таварышы, што зашмат савецкага. Гэта не зашмат савецкага, гэта менавіта той момант, які варты павагі, варты пашаны і пра які варты расказваць. Ёсць будынак камендатуры, ёсць будынак казармы. Я спадзяюся, што дойдзе час, што будуць там музеі. Хоць зараз гэта проста стаяць будынкі, нават шыльдаў там няма. А хоць шыльду нейкую паставіць варта, я думаю, што даб'юся я і буду пісаць, і буду рабіць, як бы не было цяжка ў палітычным сэнсе. Спадар Ігар, глядзіце, вот вы узгадалі Андрэйчынку, і з гэтай нагоды я прыгадаў, што ўжо, здаецца, ухвалены гэты законапраект, ці плануецца ухваліць ужо ў хуткім часе, там это ў іх прынцыпе хутка робіцца, калі ёсць такая патрэба зверху ідзе пра геноцид беларускага народу. І зараз вось гэтыя раскопкі, якія праводзіць генпракуратура. Здавалася б, ну, па-першае, першае пытанне, на ваш погляд, ці сапраўды вот у гэтым сэнсе поўным гэтага слова адбываўся геноцид беларускага народа, і що ж таки у які перыяд і з чыйго боку? Бо мне такое адчуванне, што вот усе гэтыя раскопкі, можа быць, месцы, якія выбіраюць для раскопак, яны выбіраюцца адмыслова, каб падвесці пад гэты законапраект і паказаць, як геноцид беларускага народа устраивалі нацысты. Але вось вам курапаты, дзе ляжаць людзі, расстраляныя ў 30-х годах мінулага стагоддзя, дзе ляжаць расстраляныя паэты, літаратары і іншыя прадстаўнікі інтэлігенцыі. Нож паэтаў была недавно. Будзе яшчэ 29-го. Просто пішу шмат. Так вось, как бы, калі мы кажам пра геноцид, так давайте глядзець ва ўсе бакі, а не толькі ў адзін, ці не? Вот ваша меркаванне. Я лічу, што другая светная вайна – гэта час, калі забівалі ўсе народы, якія жылі на тэрыторыі Беларусі. Беларусы і прадстаўнікі розных нацыянальнасцяў сталі ахвярамі жорсткіх таталітарных сістэм. Калі мы кажам пра тую ж самую ноч паэтаў, якая сапраўды будзе яшчэ, і гэтую дату яшчэ трэба будзе гісторыкам унесці ў кантэкст беларускага грамадства, бо людзі, якія там на Мірошнічэнкі жывуць ці на Лагойскім тракце, то я думаю, што большасць з іх нават і не разумее, якая трагедыя тады адбылася на тэрыторыі Курапаты, там побач і гэтак далей. Так вось, я лічу, што кантэкст, я ўжо пра гэта казаў, паўтаруся, другой сусветнай вайны патрабуе больш глыбокага даследавання і разумення праз беларускае грамадства.
нельга замоўчваць злачынствы сталінскай сістэмы ніякім разам, і тое, што зараз паспрабавалі зрабіць там у падручніках, ну, гэта, я думаю, часовая з'ява у любым выпадку, таму што зараз адмыслова пераглядаю савецкія фільмы 90-х, канца 80-х гадоў. Вось калі тады заклалі гэтую праўду гістарычную, я думаю, што ніякім чынам ужо выбіць проста з людзей не атрымаецца. Проста трэба ўвесці беларускі кантэкст гэтай трагедыі. Расказаць, што гэта не проста сталінскія злачынствы супраць савецкага народа, а вось беларусы вельмі моцна пацярпелі. Разам з тым, падзеі 41-44 года, нацысцкая акупацыя Беларусі, гэта момант, пра які ў савецкі час расказвалі вельмі шмат, але ўсё роўна не ўсё расказалі. Бо я, напрыклад, не знаю, ведаю некалькі месцаў, дзе пахаваныя габрэі, якіх там адзіночныя сем'і, якіх расстралялі паліцаі. Гісторыя таго ж самага калдычаўскага лагера. Мы вяртаемся да сімволікі вось гэтай бела-чырвона-белай, але ж ахоўнікі гэтага калдычаўскага лагера былі беларусы. Гэта была беларуская паліцыя, якая мела гэтыя шчыткі нацыянальных колераў. Толькі не колеры вінаватыя, а вінаватыя гэтыя ублюдкі, которые там служылі і которые там здзейснілі гэтыя злачынствы. І вось гэты момант досыць важны, таму што трэба расказаць пра злачынцу, а не прыцягваць сюды вось менавіта штучна сімволіку. Мы ведаем, з чым звязана гэты момант сімволікі. Ён звязаны з падзеямі восені 20-го года. Палітыка, і я лічу, што сімволіка таксама не заслужана пацярпела не толькі з боку ўлад, але і з боку некаторых таварышаў, якія да сёння не ведаюць гісторыю гэтай сімволікі. Гэта вялікая праблема, вялікая трагедыя, таму што мова, культура, традыцыі гэта нельга забіраць у народа і падставляць гэта пад удар, пад які зараз менавіта гэта ўсё падстаўлена. Таму праца гісторыкаў, праца менавіта самого грамадства. З аднаго боку, мы будзем працаваць, пісаць, як бы не было цяжка, рабіць нейкія помнікі, бо я кажу, што ўсё роўна нават савецкую гісторыю трэба расказваць, але само грамадства павінна імкнуцца да таго, каб даведацца праўду пра падзеі як 30-х гадоў, так і 41-го года. Паўтаруся, я кожны год на дзень памежніка вадзіў гасцей сваёй экскурсіі на брацкую магілу ў Заслаўі, дзе пахаваны тыя ж самыя памежнікі і чырвонаармейцы. Запрашаў колькі разоў супрацоўнікаў дзяржпамежкамітэта, запрашаў там нейкіх курсантаў і так далей. Прыязджалі адзіночныя людзі, але прыязджала шмат грамадзянскіх людзей у двукольці, якія цікавіліся гэтым усім. І я не чуў, каб людзі адмахваліся ад таго, што гэта савецкая гісторыя, якую не варта расказваць. Сапраўды, гісторыю трэба ведаць у поўным яе аб'ёме, але вярнуся да вот свайго, можа быць, на пачатку мы з гэтага і пачалі. Вот небяспека вот гэтай спробы маніпуляваць гісторыяй, можа быць, пад сябе неяк так перафарбоўваць, наколькі это небяспечна? Я лічу, што сёння, я думаю, што я маю рацыю, сёння і беларускае грамадства, і беларускія ўлады з'яўляюцца закладнікамі вялікай гульні Масквы. Масква з 14-го года паспрабавала зрабіць такі сапраўдны бліцкрыг у адносінах да Беларусі, зразумеўшы, што калі яна будзе супрацьстаўляць сябе нацыянальнаму Беларусі, то яна можа прайграць. Беларусы могуць проста мабілізавацца, неважна пад якім сцягам, неважна пад якой сімволікай і пад якой улады, але вакол Беларусі. Ім трэба было зрабіць менавіта раскол у беларускім грамадстве на падставе колераў, на падставе ідэалогіі, у тым ліку і гісторыі. Зрабіць акцэнт на адным і падзяліць гісторыю на правільную і неправільную, слушную і неслушную. І на вялікі жаль, сёння мы апынуліся ў той сітуацыі, калі нашай гісторыяй маніпулююць вось гэты вялікі сусед з усходу. Якім чынам? Ён нам подкидывае... Пишутся ж подручники по гісторыі беларусы. Нам подкидывае... Беларусы, тыя, хто піша, яны выконваюць загад. 17 верасня з'явілася не 20-м годзе. 17 верасня, як свята, з'явілася ў заходнерускіх колах на працягу апошніх 5 год. Яны ўвесь час ад рэгнума да іншых падкрэслівалі, што у вас павінна быць гэта свята, у вас павінна гэты момант адзначацца. Пры тым, што на дзяржаўным узроўні не звярталі на гэту увагу. Вот гісторык Кармельнікаў адкрываў выставу, там праводзіў нейкія мерапрыемствы,
но мне, дзякуй Богу, не закидывали. Хотя были некоторые товарищи, отмороженные с боку оппозиционеров, которые писали, что вот Мельников польский слуп укопал под Менском. Это не державами такое написала калісьці, а менавіта один з таких товарищаў, хто быў менавіта з незалежніцкіх колаў. Але гэта глупства насамрэч было несусветнае, таму што я імкнуўся паказаць два бакі таго жудаснага медаля, якім апынуліся беларусы з 39 по 44 год, Другую сусветную вайну, расказваючы розныя гэтыя аспекты. І сёння нам падкідваюць гэтыя факты пра кепскую Польшу, пра акупацыю крэсаў, робячы акцэнт нават на тым, на чым не рабіўся акцэнт міжваенны, у паваенны час менавіта савецкай гістарыяграфіі. Так яны там расказвалі пра цяжкае жыццё ў заходняй Беларусі, але не рабіўся такі моцны, в нейкім сэнсе антыпольскі, напрыклад, акцэнт. Аб'ектыўна, трэба паказваць тое, што было. Я кажу, заходнебеларуская Атлантыда, там ёсць артыкул, як з беларусаў рабілі палякаў, паланізацыя. Я пра гэта напісаў, гэты артыкул перадрукавалі ў той час усе, ад ведучых дзяржаўных да ведучых недзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі. Гэта добра, насамрэч, таму што я не імкнуўся даказаць нешта. Я імкнуўся проста паказаць адзін з бакоў той цяжкай гісторыі. Но быў артыкул і пра бітву пад Мулавай, дзе 20-я дывізія, якая складалася з беларусаў, мужна змагалася з першага дня супраць нацыстаў. Монте-Касіна, людзі цікавяцца, людзі імкнуцца гэтую гісторыю ведаць, про тое, як нашыя змагаліся супраць нацыстаў, і выкінуць гэта немагчыма. Я вам скажу, што я заўсёды сябе выдатна адчуваў, калі, напрыклад, з таго, чым пачыналі, на маіх выставах былі і прадстаўнікі дзяржаўнага апарату беларускага, і прадстаўнікі незалежніцкага. І вось побач стаялі чырвона-зялёныя значкі і бела-чырвона-белыя значкі. Побач стаялі людзі, якія сапраўды мелі моцную ўладу ў Беларусі, міністры, чыноўнікі, і стаялі звычайныя людзі, журналісты, нейкія там блогеры, грамадскія актывісты і так далей. І ўсім было цікава. І дзеля гэтага я якраз імкнуўся аб'яднаць нас усіх на нашай гісторыі. Так, са мной можна спрачацца, нешта там не пагаджацца па нейкім фактам, але ж все роўна мы аб'яднаемся на тым, што вось ёсць сапраўды цяжкія моманты гісторыі, ёсць гераічныя моманты гісторыі, ёсць трагедыя, а ёсць тое, над чым трэба падумаць. Вы ўзгадалі пра тое, пра як гэтыя, я не ведаю, маніпулююць адтуль з Масквы, з Расіі, там ці адкуль яшчэ беларускай гісторыяй, беларусамі ўвогуле. Не адзін раз заўважаў, як гэтыя прапагандысты на беларускам дзяржаўныя СМІ зараз апошнім часам вось гэтыя нападкі на тую ж самую Польшу, можна просто нават язык не паварачваецца перадаваць усё, што там кажуць, ці там потым перакатыванне ў тое, што наш паэт Пушкін, там усё астатняе. Гэта ўсё таму, каб, так сказаць, быць у ключы, у рэчышчы дзяржаўнай цяпер палітычнай патрэбы, таму што для беларускага рэжыма Польшча вораг, ці гэта сапраўды людзьмі адтуль маніпулююць, яны это закідваюць? Я лічу, што, паўтаруся, і ўлада, сістэма і грамадства з'яўляецца закладнікам гэтага ўсяго, таму што прыклад 17 верасня, паўтаруся яшчэ раз, 17 верасня даказвае, што штучны момант нам спрабуюць зрабіць такім лёсавызначальным, перанакіроўваючы яго ў разрад у нейкім сэнсе нават большага свята ці значэння, чым, напрыклад, 9 траўня. Некая перамога такая над гэтай панскай Польшай, але ж зноў-такі, людзі, зараз старых людзей ўжо мала засталося, але ж аб'ектыўнага глыбокага аналізу у нас няма. Я паглядзеў гэтыя ўсе фільмы, якія былі дакументальныя фільмы дзяржаўным тэлебачаннем зробленыя, яны робяць з той польскай міжваеннай улады большых злодзеяў нават, чым акупантаў нямецкіх. Гэта, мякка кажучы, неправільна, таму што яны не паказваюць нават праблемы, якія існавалі ў міжваенны час, яны проста паказваюць, пераклініваюць. Тыя людзі, якія спрабуюць зрабіць нейкі аналіз, у іх гэта таксама цяжка атрымліваецца, што не хапае проста гістарычных ведаў.
І нам не хапала дыялогу, нам не хапала магчымасці данесці свае факты, веды да розных бакоў. Але ж паўтаруся з таго, чаго мы пачыналі. Нават сёння, нават да мяне, які я не збегаў з Беларусі. Я знаходжуся на навуковай стажыроўцы, я выкладаю, я займаюся навукай. Ну, але вымушаны пакуль знаходзіцца ў Беларусі, пакуль гэтыя зачыненыя межы, пакуль з дакументамі там, што называецца, трэба высветліць, щоб нармальна ездзіць праз мяжу. Але зноў-такі да мяне звяртаюцца і кансультуюцца людзі, якія цікавяцца і хацяць даведацца аб'ектыўныя факты пра тую гісторыю. Дарэчы, спадар Ігор, я ведаю, што вот у Беларусі у вас была вялікая калекцыя вайсковай формы. Ну, вот зараз вы... Ёсць. Ну, там яна ёсць. Так. Зараз, вот, да прыкладу, я ведаю, што вот вы ўзяліся за аднаўленне, там, скажем, это самое, новую калекцыю робіце. Калекцыя восень-зіма. Маеце рацыю цалкам, таму што насамрэч сапраўды не хапае гэтай уніформы. Для мяне уніформа, як савецкая, так і польская, гэта элемент якраз, які палягчае магчымасць данесці мае гістарычныя веды да больш менавіта тых, хто слухае, тых, хто цікавіцца. Таму гэтая уніформа... Такім чынам, вы пачалі аднаўляць уніформу. Зрабілі ўжо якую-небудзь форму? Так, уніформа, зараз ёсць уніформа якраз памежніка корпуса аховы памежа польскага. Яна ёсць. І... То есть вот першае, што вы зрабілі форму польскага памежніка. Так, бо насамрэч... Ну вот нарэшце мы вас польскі выкрылі. агент. Польскі агент. Ну. Так, ну бо насамрэч не хапала гэтай уніформы, бо ёсць 3 уніформы савецкага памежніка. Камісар ёсць памежны, ёсць радавы памежны, і на 41-й, на 39-й год. Вось ёсць і польскія ўзоры, але тут таксама не хапала гэтага менавіта польскага капаўскага жаўнера, які мне, ну, нейкім сэнсе дапаможа якраз у маёй выставе показаць, расказаць. Ну, я думаю, што гэта адзін з элементаў, а на момант адкрыцця выставы будзе, канешне, савецкі памежнік. Я коротка, можа быць, на іншую тэму, просто я звярнуў увагу на ваши каментары з нагоды апошняй падзеі, абвешчанага на 1 лістапада агульнанацыянальнага страйку. І ваш каментар быў там, ну, калі так... На палітыку не выцягваеце, на палітыку. Спадзяюся, што хопіць розуму гэтага не рабіць. Чаму? Вы зараз, вот як гісторык, гэта было ваше меркаванне, ці як грамадзяніна, як... Па-першае, як грамадзяніна. Я хачу, каб у Беларусі як мага хутчэй супакоіліся абодва бакі, прыйшлі да агульнага знаменальніка і пачалі разумець адзін аднаго. Не паказвалі на камеру нейкія там слезлівыя прызнанні ці не абражалі сістэму, напрыклад, а просто пачалі разумець, што ёсць краіна, ёсць дзяржава, ёсць незалежнасць, дзеля якой трэба жыць. І банальна трэба зараз думаць больш пра хваробу, пра ковід, пра праблемы, звязаныя з гэтым, чым пра менавіта палітыку. Гэта першае. А другі момант, я лічу, што я хачу, каб у Беларусі эканамічна і палітычна было ўсё ж такі нейкае развіццё, а не стагнацыя. І таму я хацеў бы, каб адтуль не з'язджалі людзі, я хацеў бы, каб не было рэпрэсіі, я хацеў бы, каб людзі хутчэй ішлі да кніжкі архіва і экскурсіі з выставай, а не па візу там ці магчымасць шукалі з'ехаць у Расію ці ў Польшу. Мне гэта баліць сапраўды вельмі моцна, і я хачу, каб... Ну, як адмовай ад страйку можна дамагчыся... Вот, любы супраціў зараз будзе выклікаць рэпрэсіі, адказ будзе досыць жорсткі, і я лічу, што вельмі шмат людзей терпяць зараз незаслужана. Терпяць не за тое, за што яны павінны выступаць, і, в прынцыпе, маглі б сваё жыццё значна лепей правесці, чым зараз. Ну і на завяршэнне пра выставу, ўсё ж такі шмат слоў пра яе казалі, але калі, дзе, у колькі? Я вельмі спадзяюся, што гэта будзе на пачатку 22-го года. Пакуль яшчэ не назову месца, я думаю, што у нас яшчэ будзе нагода і магчымасць назваць месца, бо я хацеў бы, каб гэта было сапраўды і ў Беларусі, і ў Польшы. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, нягледзячы на ўсе крытыку з розных бакоў, я буду працаваць, буду рабіць
пакуль ад мяне залежыць зрабіць менавіта масіў і зрабіць так, каб гэта не быў паўтор нават таго, што ёсць у кнігах. Я да гэтага імкнуся. Засталося мала часу, таму што хацелася б не сапраўды ў пачатку 22-го года гэта прадставіць, але я паспею. Ну што ж, сапраўды можна называць гісторыка Ігора Мельнікава польскім агентам, як там яшчэ, прыхваснем рэжыма, уладны агент КДБ, агент КДБ, я не ведаю, там схаванай консервай Дзярждэпа, Масада, ФСБ і новазеландскай знешняй выведкі, але самае галоўнае, што чалавек робіць сваю справу. Я жыву ёй, я жыву гэтай справай, я жыву гэтымі фактамі, гэтымі людзямі, я жыву гэтымі пахаваннямі, гэтымі жаўнерамі. Для мяне гэта частка маёй уласнай гісторыі. А гэта гісторыя нашай краіны, Беларусі, якой бы яна ні была, але яна была такой, якую яе і паказвае Ігор Мельнікаў. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук працаваў для вас сёння ў эфіры. Спадзяюся, на гэтым сёння ўсё. Сустрэнемся заўтра.